Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і наш стрым, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Беларуская культура нярэдка ўспрымаецца ізалявана ад сусветнага і еўрапейскага кантэксту. Але знайшліся людзі, якія з гэтым не пагадзіліся і вырашылі выправіць сітуацыю. Так паўстаў праект Вір-Бай. Про тое, што сябе ўяўляе гэты праект, пра мапу, легенды, ўсё астатняе, што робяць гэтыя людзі, мы сёння і пагаворым з маімі госцямі ў студыі. А гэта рэдактар праекту Вір-Бай Вікторыя Міхнюк і каардынатар праекта Марыя Бадзей. Добры дзень, шаноўныя дзяўчаты. Добрый дзень. Давайте вось з самага пачатку. Такія маладыя дзяўчаты. З чаго вот вы вырашылі, што вас навяло на перакананне, што беларуская культура, вот я зараз цытую ізноўку, беларуская культура ўспрымаецца ізалявана ад сусветнага і еўрапейскага кантэксту? Ну, напэўна, ўсё наша адукацыя нас да гэтага прывяла. Таму што так ці іначай, вывучаючы тую ж самую літаратуру, гісторыю, мы заўважаем, што мы ў такім вельмі вузкім кантэксце знаходзімся, або глядзім з нейкай нават не сваёй часам званіцы. І нам хацелася паглядзець на культуру і сваю, і сусветную, менавіта са сваіх пазіцый. Ну вот глядзім на сваю культуру і на сябе з чужой званіцы, і часам гэта званіца дзесьці у межах сценаў крамлёўскіх знаходіцца. Гэта да, такая небяспека. Але вот як вырашылі, вот што, вот як вы будете вяртаць беларускую культуру ў гэты сусветны тренд? Было нейкае там абмеркаванне, мазгавы штурм, ці вот прачнуліся раніцай і вот прыснілі, аказалася? Ну, насамрэч, гучыць неяк так па-місіянерску, вяртаць беларускую культуру, сусветны тренд. А мы зараз усе, ведаеце, сітуацыя такая, што мы ўсе місіянеры. Ну, так, але я думаю, што ясна, што адна супалка людзей гэта вырашыць дакладна не можа. І такім чынам у нас атрымліваецца... Як узнікла ідэя? Я люблю розныя папулярызатарскія асветніцкія праекты, якія існуюць за мяжой. То бок гэта той жа ТЭД, гэта тая ж паснавука, гэта той жа Арзамас. І так атрымалася, што я была на стажыроўцы ў Польшчы, вось глядзела вельмі актыўна праекты, якія ёсць польскія, і думала пра тое, што ў нас, на жаль, нічога падобнага няма, дзе можна проста даведацца пра нешта новае, цікавае, але ў нейкім ненавязлівым такім лёгкім фармаце. А пасля я падумала пра тое, што гэта можна зрабіць. Але ідэя мне гэта падавалася досыць нейкай такой нерэальнай, досыць складанай, і я злавіла сябе на думцы, што я не магу пра гэта не думаць. То бок я сидзела ў шытачку і выпісвала, як гэта можна рабіць, пасля вярнулася ў Беларусь і прапанавала тым людзям, якіх я запісала ў шытачак, пачаць нешта падобнае рабіць, яны пагадзіліся. І вось узнікла нейкая такая... Ну, ўжо пасля былі мазгавыя штурмы, выпрацоўка пэўнай канцэпцыі, выпрацоўка пэўнай ідэі, чаго мы канкрэтна хочам, ужо пэўнай дамоўленасці з аўтарамі, з лектарамі, з рэдактарамі. Але, ну, вось на пачатку была думка пра тое, што ў нас такога чамусьці няма. Гляньте, вот перадо мной сядзіць рэдактар праекта, а координатор проекта карыстаецца заўсёды я вот так вот придумала, так вот оказывается, вот яна придумала. Потому что Марыя аўтар ідэі ўсё ж таки. А вы такі, атрымліваецца, хто зараз? Наёмны рабочы? Не наёмная, мы такая сяброўская суполка с такой, знаете, горизонтальной структурой. Но тым не менш, першасны такі імпульс гэта Марыя ўсіх нас аб'яднала. А што у яе ідэі вам, асабіста вот вам, падалося таким прыцягальным і патрэбным? Напэўна, фармат, тому што, ведаеце, насамрэч у нас шмат людзей пішуць цікава пра культуру, але яны робяць гэта у розных крыніцах і, ну, літаральна вось на сваю аўдыторыю, так, мы ведаем, там, што ў газетах выходзяць цікавыя артыкулы, у нас часопісы ёсць гістарычныя. Але тым не менш, гэта часам робіцца нейкую сваю ўжо прывычную аўдыторыю, нам хацелася нешта такое інклюзіўнае зрабіць, каб чалавек прыйшоў і каб яго не грузілі, вось так папросту кажучы, а патлумачылі неяк гэта ўсё прыязна, так, каб чалавек зацікавіўся і пайшоў далей шукаць ужо ў іншых крыніцах.
Вот ведаеце ёсць у нас такая праграма ідэя X про шукаем мы нацыянальную ідэю. У нас тут быў Сергей Шупа і ён выказаў такую цікавую думку: рабіце любую вот што-небудзь рабіце, але по-беларуску. Любая ваша справа, што вы пачнеце рабіць по-беларуску, вы будете ў ёй першапачатковіць і дасягнеце ў ім поспеху. Вот была думка, что вот я вот буду рабіць по-беларуску, я тут буду першае такое, вот я нешта, ці вот так высока, так глыбока уже не думали, а просто думали, ёсць праблема, трэба яе вырашыць. Ну, хутчэй другое, тому что першы выглядае як спруду нейкі місіянізм. Почему вам так не падабаецца вот это вот Потому что місіянерство? гэта вельмі складана, і мне падаецца, трэба мець нейкія пэўныя кампетэнцыі, пэўную перакананасць у тым, што маеш рацыю, але хто мы такія, каб яе мець? Значит, вы боитесь складанасцю. Не, складанасці мы дакладна не баімся. Мы баімся граць не свае ролі. Но вы же замутили проект. Ну, клас. Вы играете свою роль, и у гэтай роли вы миссионеры. Так, нет? Ну, першие открывальники. Ну, чому перші відкривальники? Я б не сказала, що у нас такі теми, про які ніхто ніколи ніде не чув. Ми там не ставимо собі задачу відкопати нешта у архівах, знайти там просто ніяку сенсацію. Просто розповідати про речі, які нам подобаються, які нам цікаві, дзяліцца ось гэтым захопленнем, гэтай любов'ю. Ну, по великому рахунку, вот все ж таки я хочу разобраться, ну и довести нашим слухачам, что мы маем. Вот заходим мы на Вірбай, на сайт, и что мы там глядим? Там берется какая-нибудь серьезная глобальная тема, ну, какая-нибудь, ну, грубо кажучи, там, национальная идея. И рассказываете вот як своим, каб зацікавить, вот своим одногодкам, такой мовой, ну и таким стилем, таким твиттерским там, ці инстаграмовским каким-нибудь, каб их зацікавить. Так падаецца там Не зусім, ну то бок мы не расказваем пра нацыянальныя ідэі. Ну я вобразна так сказаў. То есть бярэцца сур'ёзная тэма, але гаворыцца простай мовай, там не мульцяшнай такой. Ну, я б не сказала, што гэта зусім мульцяшная мова, то бок мы ўсё ж таки прытрымліваліся прынцыпаў нейкай навуковасці. Заходзіш на сайт і глядзіш лекцыю пра Владзіміра Дубоўку. Заходзіш на сайт і глядзіш лекцыю пра Алесю Додара. Заходзіш на сайт, слухаеш пра малавядомыя славянскія мовы, кшталту селескай альбо кашубскай. Заходзіш на сайт і чытаеш артыкулы, дзе можаш даведацца пра зніклыя будынкі Мінска альбо дзе жывуць душы беларусаў. То бок мы прытрымліваемся пэўнай, ну вось мы шукаем баланс паміж нейкай такой навуковасцю, зацятасцю навуковай і паміж больш папулярнай мовай, больш простай. І яшчэ такая рэч, мы ў пэўны момант адмовіліся ад слова адукацыйны. То бок ВІР гэта не зусім адукацыйны праект, гэта хутчэй асветніцкі праект. Бо немагчыма атрымаць паўнавартасную адукацыю за 11 хвілін лекцыі. То бок мы хутчэй асветніцкі праект, які мэтай сваёй ставіць менавіта прыцягненне ўвагі. Вось я паглядзеў лекцыю пра Дубоўку, падумаў, які класны чалавек. Напэўна, варта пачытаць яго вершы. І пашоў чытаць яго вершы. Пашоў ужо больш даведацца пра яго біяграфію. То бок у нас мэта менавіта прыцягнуць увагу, у нас мэта менавіта зацікавіць, ну і папулярызаваць і культуру, і людзей, якія пра культуру ведаюць, і людзей, якія пра культуру гавораць. Вікторыя, вот що ж таки да вас як да рэдактара. Вот, да прыкладу, лекцыя пра таго ж самага Дубоўку. С аднаго боку, яе можа там прачытаць які-небудзь навуковец, сур'ёзны там дзядзька, там таким вот акадэмічнай мовай. Нават можа пачытаць Ганна Севярынец, уже больш прасцейшай мовай. Але ўсё ж таки, вот вы як рэдактар, вы выбіраеце, хто гэта падаць, вот каб моладзі гэта было цікава. Ці гэта будзе сівы дзядзька-навуковец, ці гэта будзе, ну вот Марыя сядзе і вот падрыхтаваны тэкст зачытае з таким вот, ведаеце, як падачай, каб моладзь это зразумела і зацікавілася. Вот як вы выбіраеце, вот як рабіць падачу? Ну, я б сказала, што до нас хутчэй людзі самі падцягваюцца, збіраюцца там па нейкіх сяброўскіх сувязях, з-за таго, што яны пачулі пра праект і ім спадабалася. І ўсё ж такі мы трохі адаптуем гэтыя лекцыі, так, можна ўбачыць у нас відэа на сайце і можна ўбачыць транскрыпт. Праўда, звычайна мы робім не ўсю лекцыю транскрыптам, але робім гэта тэкстам па-руску, па-беларуску, будзе яшчэ англійская версія.
для таго, каб чалавек мог выбраць сабе там крыніцу, якая яму больш падабаецца. І, канешне, калі мы робім гэты транскрыпт, мы ўжо таксама адаптуем гэты тэкст так, каб ён быў такі, ведаеце, прыцягальны, каб яго можна было адразу вось у гэтую тэму увайсці, у ёй разабрацца. Вот глядзіце, я сапраўды вот открываю ваш сайт і цікавае там пра Алеся Дудара, пра от 10 зніклых будынкаў Мінска, яшчэ там цікавыя лекцыі і сур'ёзныя. І вот мапа беларускіх легенд. Як нарадзілася ідэя вот раптам сярод сур'ёзных такіх вот розных лекцый адукацыйных, не адукацыйных, добра, асветніцкіх, раптам вот зрабіць такую с яшчэ такімі смайлікамі смешнымі вот мапу? Ну, насамрэч, мапа беларускіх легенд — гэта такі крыху стары праект. Ён запусціўся яшчэ ўлетку, быў у адкрытым доступе яшчэ летку. Ну, зараз просто ў кантэксце таго, што запусціўся весь сайт, яна таксама на ім прысутнічае. І мне падаецца, нам не хапае нейкага яшчэ інтэрактыву, то бок таго, каб глядач, чытач, слухач уступаў у ўзаемадзеянне з уласна сайтам. І вось мапа беларускіх легенд — гэта такі інтэрактыўны праект, у нечым нават гульня. Па-мойму, яна выглядае вельмі цікава. То бок заходзіш на мапу, тыкаеш на нейкую мясцовасць і вось бачыш легенду пра гэтую мясцовасць. Ну, калі раскрыць эту мапу, вось націснуць на баннер, то далёка не ўся Беларусь занятая. Ёсць нейкая, як вядзецца праца? Можа чалавек з якой-небудзь мясцовасці да вас звярнуцца і сказаць: а вот у нас тут ёсць такая легенда, як бы вот яе дадаць да вашай мапы? Так, безумоўна, можна. Нам трэба проста напісаць. Можна ў сацыяльных сетках, можна напісаць уласна на пошту самога праекта і паказаць крыніцу, адкуль вы гэтую легенду ўзялі. Ну, каб не было ўжо зусім трэша, каб не было такога, што чалавек прыдумаў і сказаў: вось, я хочу, каб яе апублікавалі. Ну, добра, а калі я пачуў ад сваёй там бабулі? Калі пачуў ад сваёй бабулі, ну, вось гэта ўжо складаней. Я думаю, што мы б тады раіліся рэдактарамі і, магчыма, прасілі нейкіх спецыялістаў, тых жа філфакаўскіх выкладчыкаў, наколькі такая легенда можа быць рэальна, наколькі яна укладаецца вось у марфалогію гэтых легенд і так далей. Але калі ёсць крыніца і калі ёсць наш адрас, то, калі ласка, мы вельмі чакаем, былі вельмі удзячныя. І мапа беларускіх легенд — гэта праект, які не скончаны, ён пастаянна будзе абнаўляцца. Ну, то пастаянна мы будзем набіраць нешта новае і дадаваць на гэту мапу, каб яна была цікавейшая. Гэта афіцыйна зацверджаная пячаткай Акадэміі навук легенды? Так, сапраўды, яны былі апублікаваныя ў зборніку Акадэміі навук. Гэта беларуская народная творчасць, 11 томоў. Ну, разумееце, ўсё адно, як збіралі фальклорысты, яны ездзілі, распытвалі людзей і гэта ўсё запісвалі. Уласна, мы гэта цяпер робім, можна сказаць, праз інтэрнэт. Калі людзі нам будуць, напрыклад, пісаць, распавядаць свае легенды. Ну, насамрэч, мы бачым ужо па каментарах, што мапа гэта людзей цікавіць, правакуе на нейкія думкі, правакуе на ўспаміны, на тое, каб сказаць: ведаеце, у нашай вёсцы так не кажуць, зараз я вам распавядаю, як правільна. І гэта здорава. Дарэчы, калі націснуць на тут вот на спасылачку пра праект, я гляджу, даволі вялікая наша каманда. Як набіралі ўсё ж такі людзей? Гэта нейкія аднакурснікі, аднадумцы, нейкі вот, я не ведаю, там дзесьці вы пазнаёміліся на нейкай сустрэчы краязнаўцаў, ці ўвогуле адкуль? Вот як сабралі гэтую каманду? Ну, большасць гэтай каманды, пераважная большасць, гэта мае добрыя сябры, выпускнікі ліцэя БДУ, якія зараз працуюць у розных сферах. Нехта праграміст, нехта рэдактар, нехта філолог, нехта можа зрабіць монтаж. Вось я прыходзіла да іх, казала: давайте зробім. І яны, маючы ўжо поўны досвед, маючы ўжо пэўныя веды ў гэтай галіне, сапраўды здольныя гэта былі зрабіць, што мы і даказалі. Ну, але у любым выпадку вот давайте зробім, ну, на першым, на нейкім этапе, там, на сяброўскіх адносінах, на такім энтузіазме можна шмат зрабіць, але прыходзіць пэўны момант, калі вот, ну, ужо трэба, энтузіазм заканчваецца і трэба звычайная такая праца, якая нейкім чынам там узнагароджваецца. Вы ўжо дайшлі да гэтага моманту? Пакуль не. Ну, то бок, мы
пакуль працуем на чыстым энтузіазме, у нас няма ніякіх узнагарод, ні праца праграмістаў, ні праца лектараў, ні праца аўтараў, ні праца рэдактараў, нічыя праца ў праекце не аплочваецца, хутчэй наадварот, мы як бы дастаём часам так, але у будучыні магчыма, я ўсведамляю, што без нейкай фінансавай падтрымкі праект можа праіснаваць яшчэ год-два, але пасля кожнай пачне займацца сваімі справамі, мы станем больш, не ведаю, старымі. І думаю, што мы будзем нешта такое рабіць. Но на пачатку самы першасны план гэта літаральна на наступным тыдні зрабіць франчайзінг на мола-мола, каб людзі, якім цікавы гэты праект, маглі нас падтрымаць. Вось, ну, гэта, я не думаю, што мы шмат нешта збярэм, але можа быць на тое, каб заплаціць за сайт нам хопіць. А пасля далей ужо будзем думаць, як гэта фінансаваць, як гэта манетызаваць, але пакуль так. Пакуль все чысты энтузіазм. Вікторія, вот вы все ж таки, можа быць, ёсць нейкая там зваротная сувязь, вы адсочваеце, як ўсё ж таки, які ўзровень зацікаўленасці у беларусаў і да вашага праекта, і да то, што вы папулярызуеце праз ваш праект, і ўвогуле да беларускай гісторыі і культуры? Ну што да нашага сайта мы статыстыку збіраем, але ў гэтым больш займаецца тэхнічны бок нашай каманды лічбамі менавіта. Магчыма, будзе нейкая справаздача пра тое, як там за пэўны перыяд. Нават не пра тое, там пра лічбы, пра колькі там заходаў на дзень там мільёнаў адбываецца, а пра тое, вот вы дзе-то сустрэліся сярод там аднадумцаў там, і там, ці можа проста там каву п'еце і там, ой, я там чытала, там бачыла, слухала, вот праект такі цікавы. Тут ёсць зацікаўленасць нейкая такая, адчуваеце яе? Ну, мы літаральна зараз запусціліся. Да гэтага там былі ў нас пэўныя публікацыі, і хутчэй пакуль што распавядаем мы сябрам за кубышкам кавы пра тое, чым мы займаемся. Ну, прынамсі, вось зваротная сувязь ад свайго блізкага кола ёсць. Добра. Вы распавядаеце сябрам, і наколькі часта вы чуеце: о, клас, а я думаў, вот я б хацеў вот нешта там прапанаваць, зрабіць, вот, а не было дзе, куды падацца, а тут вот такі праект, я б, можа быць, у вас тут са сваёй ідэяй. Вот наколькі часта такое? Ну, досыць часта. Ну, сапраўды, мы ўжо збіраем такую базу будучых аўтараў, з усімі звязваемся, усе жадаючыя могуць да нас звярнуцца, зноў ж такі праз соцсеткі. Напрыклад, заўжды радую ўсім ідэям. Ну, а што прапаноўваеце, да прыкладу, вот такое цікавае, але вот да чаго яшчэ рукі не дайшлі зрабіць? Ой, нас многа да чаго яшчэ рукі не дайшлі, але вы хутка ўсё пабачыце. Ну, напрыклад, такая тэма. У нас будзе цыкл пра беларускае кіно. Таксама хацелася б зрабіць нешта і пра беларускі тэатр, пра беларускую оперу, таму што звычайна здаецца, што гэта ўсё нешта такое прывазное, зусім нядаўняе. Насамрэч гэта не так. І хацелася б гэты міф разбурыць. Ёсць уже магчымыя аўтары для гэтага. Цікава. Ну, а вот ввогуле, вот вы кажаце, мы пачалі вот все ж таки з таго, што беларуская культура ізалявана ад сусветнага еўрапейскага кантэксту. Такі вот вы, Марыя, вот як вы думаеце, атрымаецца вот дзякуючы гэтаму праекту вярнуць беларускую культуру ў гэты кантэкст? Ці гэтага ўсё ж такі недастаткова, альбо ён можа разрасціся да такой ступені, што раз і вярнулі? Ну, вельмі амбіцыйна так лічыць, мне падаецца, што вось мы можам вярнуць беларускую культуру ў сусветны кантэкст. Ясна, што гэтым павінны займацца не толькі мы. Ясна, што гэтым павінны займацца яшчэ як мінімум некалькі такіх суполак, каб сапраўды ўсё атрымалася. Ну, але мы хаця б пачнем. Мы хаця б паспрабуем. Вікторія, больш, можа быць, яшчэ пра тыя праекты, якія вы б хацелі пахваліцца, што вот можна яшчэ такога папулярызатарскага на вашым сайце знайсці? Вот што б вы параілі, сказалі б, сёння верніцеся з працы там, ці з навучання там з інстытута да хаты, абавязкова. Вот гэта, без гэтага лепей не кладзіцеся нават спаць. Я вось вельмі раю свой любімы цыкл пра беларускае кіно. Тому што, першае, можна не толькі пачытаць і разабрацца, як там усё пачыналася, як зараджалася, што ўвогуле у нас адбывалася з нашым кіно і наколькі рана гэта з'явілася. Можна яшчэ і паглядзець, тому што гэтыя фільмы ў адкрытым доступе, але звычайна пра іх мала хто ведае. Да, вот ёсць праект «Кінемо», але
які праводзяць вось гэтыя паказы нямога кіно пад жывую музыку. Быў праект «Тузін немаўля», які таксама агучваў гэтыя фільмы. Ну, пра гэта, мне здаецца, не так шмат людзей ведае. Тут можна вось проста дома, лежачы пад коўдрачкай, гэта ўсё паглядзець. Напрыклад, убачыць, што ў фільме «Палескія Робінзоны» інтэрцітры былі не проста на чорным фоне, а на фоне бярозавага ліста накладзены. Гэта проста неверагодна цікава, такія маленькія дэталі пра гэта заўважаць. Альбо таксама мы даём спасылкі на фільмы, якія там ёсць, прынамсі, калі яны ёсць у адкрытым доступе. Напрыклад, можна паглядзець першае беларускае кіно «Прастытутка» і даведацца, што тытры там былі яшчэ і па-кітайску. І па-англійску. І па-англійску, так. На 3 мовах. Першае беларускае кіно. І адразу прастытутка. Ну, ёсць такая... І пасля гэтага будуць казаць, што беларуская культура, прынамсі беларускі кінематограф, ізаляваны ад сусветнага і еўрапейскага кантэксту. Гэта ж яшчэ 20-е, гэта ж яшчэ вельмі... А ўжо, 95 гадоў беларускаму кіно. Хто пра гэта пачуў у мінулым годзе? Ну, там, насамрэч, гісторыя пра тое, што ёсць кіно «Лясная быль», яно афіцыйна лічыцца першым. Таму што неяк... Ну, тому что неёмка так. было. Да, неёмка было ставіць, што вось гісторыя беларускае кіно пачынаецца ад раз прастытуткі. Таму там штучна быў затрыманы паказ, каб першая выйшла «Лясная быль», а ўжо як бы другая на экран з'явілася прастытутка, але знятая яна была першай. Вот так вот. Вось такая гісторыя. вось Можна так- даведацца на Вірбай. А вот не запрасілі б мы дзяўчат, не выдалі б яны мапу беларускіх легенд, якая прыцягнула ў прынцыпе увагу да гэтага праекта, і не даведаліся б такі нюанс з нашага беларускага кінематографа. Ну, прынамсі, шырокая публіка, можа, там адмыслоўцы і ведаюць. Ну, а ввогуле, калі вот звяртаецеся да, ну, скажем так, ужо чалавека з імём, там, чалавека, які і так заняты, і прапануеце, давайте вот вы тут лекцыю нам вот на такую-то тэму там запішем. Як рэагуюць? Звычайна, вельмі прыязна, хоць, канешне, з тэрмінамі бываюць праблемы, можна там на некалькі месяцаў, на паўгода наперад дамаўляцца, тому што, ну, чалавек кажа, што вот толькі тады ў мяне ёсць час. Ну, звычайна, ўсё вельмі пазітыўна, вельмі так адкрыта. Хто у вас ужо ўзяў удзел у таких вот запісах лекцый, там, хто ў планах, вот хто можа сказаць, чакайце ў хуткім часе да нас там, я не ведаю, хто там прыйдзе, там Светлана Алексеевич прачытае лекцыю пра чырвонага чалавека. Добрая думка, дзякуй. Ну, вось Ганну Северынец можаце ў нас убачыць, можаце паслухаць лекцыі выкладчыцы філфака Любові Падпоранавай, такого аўтарытэту ў славянскіх мовах. Хто будзе, ну, пакуль мы не раскрываем, чакайце, у нас досыць часта будуць абнаўленні. Досыць часта гэта є, да. Яшчэ такая рэч, што мы записывалі лекцыі, ну, то бок, і у нас ўжо ёсць пэўная база, з якой мы дастаем, каб іх выкласці. Ну, то бок, назапашаны матэрыял ёсць. З яшчэ лектараў гэта выкладчык філфака Наталья Ламека, у яе файны курс пра еўрапейскі мадэрнізм. Ужо можна паглядзець лекцыю пра Кафку, у хуткім часе з'явіцца лекцыя пра Камю. Таксама Антон Сомін. Ёсць ужо адна лекцыя, якая пра што такое родная мова, яна ўжо набрала 1000 праглядаў, і неўзабаве таксама з'явіцца лекцыя Антона Соміна пра дні тыдня, лекцыя будзе па-беларуску ад Антона, власна, у дні тыдня ў сусветных мовах, які рэалізуюцца, які называюцца. Ну і я думаю, што будуць цікавыя лектары. Мы будзем запрашаць тых, хто умее гэта рабіць, і тых, хто мае што сказаць. Але вось я слухаю вас, Вікторыя Марыя, і ўсё ж таки у мяне такое ўражанне, што і гэтыя лекцыі, і гэты збольшага праект, ён скіраваны на ўжо хай маладога, але ўжо падрыхтаванага чалавека, ці, скажем, якому хочацца штосьці даведацца, вось менавіта там пра беларускую культуру, там пра гісторыю, пра там хай сабе гісторыю кінематографа. А вот вы думалі, ёсць якія сродкі, каб дайсці да тых, хто, я не ведаю, хто там вот любіць патусавацца вечарам, вот эта моладзь там каля Дана Мол там дзе-небудзь там, ці якія любяць там начныя дыскатэкі, ці там звычайных там хлопцаў, дзяўчат з трактарнага завода, там якія там семачкі з півам лузгаюць. Вот да іх ёсць магчымасць дайсці, вот ім гэта будзе цікава? Вельмі хацелася б, канешне, каб ім гэта было цікава. Ну, пакуль што, прынамсі, мы робім
крок да таго, каб дацягнуцца да людзей, якіх не толькі беларуская культура цікавіць, таму што у нас ёсць матэрыялы не толькі па ёй, вось зноў ж такі Маша толькі што прыгадала Камю таго ж самага, магчыма, праз гэта будуць людзі заходзіць, так, і там ужо далей шукаць, што ў нас яшчэ ёсць цікавага. Ну, пакуль што мы спадзяёмся на тое, што вось гэта ўсё пойдзе кругі па вадзе, і хтосьці будзе проста вось так распавядаць: вось ведаеш, я учора такое вось паглядзеў, пачытаў, табе таксама трэба, зайдзі. Ну, пацаны, там на тракторном классный дискач. Да не, давай лучше Камю лекцию послухаем. Ну, ведаеце, вот ёсць, напрыклад, адзін такі праект, які я вельмі люблю. Гэта падкаст «Искусство для пацанчыкаў». Ужо ближе. Ужо, да, неверагодна цікавы. Я б не сказала, што ён вельмі ўжо такой простай мовай зроблены. І, так бы мовіць, і тэмы там не вельмі простыя. Там адна з першых тэм, зараз прыгадаю. Ну, крыцей, напрыклад, пра мастакоў-экспрэсіяністаў, так? Вот, здаецца, як чалавек зацікавіцца, ён, хутчэй за ўсё, проста зацікавіцца назвай, там ужо пачне слухаць яго, хопа, і ўжо і зацягнулі, і распавялі яму там цэлую кучу всякіх цікавостак. Вот. Ну, будзем думаць, якім фарматам нам далучацца да такой плыні. Дарэчы, вось у мяне заўсёды ёсць праблема, калі я падбіраю, вот, рыхтуюся да запісу чарговага цыклу праграмы тых сваіх пра нацыянальную ідэю, мне кажуць: ну ўсё ж таки вот мы скіраваныя на моладзь, давай вот больш вот нейкіх таких маладых людзей, там і 18-25 гадоў. Ну да, вот там, канешне, Валентина Кудович, гэта ўсё ж таки знакавая фігура, ну наколькі ён будзе цікавы там моладзі і падлеткам. Вот давай-ка, і у мяне заўсёды праблема, вот дзе узяць таких вот маладых людзей, якія б нармальна на ўзроўні і адукацыйным, і з іншага боку нармальнай моладзевай мовай маглі на сур'ёзныя рэчы разважаць. Вас я таксама слухаю, вот вы там кажаце, вот выкладчыца, вот там настаўніца. А вот ёсць сапраўды моладзь, якая б магла на такія сур'ёзныя тэмы гаварыць са сваімі аднагодкамі? Ці у вас таксама гэта ж самая праблема? Ну, мне тут падаецца яшчэ праблема ў нейкай прызнанасці і кампетэнтнасці, таму што, ну, досыць складана, ў 20 год, там, не ведаю, браніць дысертацыю і так далей. Павінна ўсё ж такі быць нейкая навуковая база. Але мы хочам, уласна, прыцягваць моладзь у праект, у сэнсе гледачоў, у сэнсе слухачоў, менавіта сваёй рознасцю. У тым плане, што можна глядзець відэа, там сур'ёзныя досыць, а можна пагуляцца ў гульню. Можна паслухаць падкаст на 40 хвілін, а можна прагартаць артыкул з файнымі ілюстрацыямі. Ну, то бок, вось, розніца фарматаў і розны ўзровень успрыняцця фармата ад лёгкага да ўжо больш напружанага. Ну, тыя ж падкасты трэба услухоўвацца ў іх. Ужо, мне падаецца, добры крок на тое, каб прыцягнуць розныя аўдыторыі і зрабіць яе больш, шырэй і, ну, дайсці да пацанчыкаў з трактарнага. Як думаеце, справіцеся? Думаю, так. Паспрабуем. Тым не менш, вот я ўсё ж таки вяртаюся яшчэ раз да гэтай, як вы абазвалі гэтую маю фразу, якая, дарэчы, я ўзяў з вашага сайта, пра місіянерства, пра вяртанне беларускай культуры у еўрапейскі кантэкст. Вот вы кажаце, місіянерства, там ўсё ж таки такая звышзадача, але ўсё ж таки вот рэальна, вот вы калі глядзіце і думаеце і працуеце над гэтым праектам, як вы бачыце, якая вот, ну, скажем так, чаго хочаце дасягнуць, калі без місіянерства? Просто паказаць моладзі, ну і не толькі моладзі, тое, да чаго яны без вашай дапамогі не дойдуць, не ўбачаць, не пачытаюць, ці ўсё ж таки ёсць нейкая такая? Каб чалавек, які заходзіць на Вірбай, ведаў, што беларуская культура ёсць, і яна цікавая, яна класная, і я магу пра яе даведацца яшчэ больш. Неяк так. Наколькі шырока вы плануеце, вот беларуская культура ўсё ж таки гэта больш, чым, скажем, там кіно, легенды, ці ёсць магчымасці на сённяшні дзень вот взять і шырока пра ўсю беларускую культуру расказаць? Ну, будзем і пра іншыя галіны распавядаць, і пра мастацтва, скажем, выяўленчае, напрыклад, і пра філасофію паспрабуем, пра літаратуру, само сабой, то бок спрабуем ахапіць усе галіны.
ўсё, да чаго зможам дацягнуцца, да якіх людзей зможам дагрукацца, ад усіх усё хочам узяць і распавесці. Вы сказали про тое, што у вас ёсць ужо пэўная такая база патэнцыйных, ну, хто будзе для вас там, можа быць, нешта рабіць, але от зараз, маючы магчымасць і маючы, там, скажем, можа быць, нейкую патрэбу, вот вы зараз да каго б найперш звярнуліся, што сказалі б, там, скажем, там, эй, хлопцы, дзяўчаты, давайте пералічвайце нам, грошы нам трэба заплаціць, каб наш сайт працаваў, ці там, скажем, я вот хочу зараз, каб вот людзі взялі там хтосьці там зрабіў нейкі праект там ці што вот які мог бы быць на сайце выстаўлены, якія вот найперш вот што б вы хацелі, каб вот людзі вам прапанавалі, вам дапамаглі там ці яшчэ што-нибудь? Ну, па-першае, пакуль нам найлепшая дапамога гэта шары, лайкі, рэпосты і каментары, і, у прынцыпе, вось пашырэнне аўдыторыі. Гэта насамрэч было вельмі файна. Таксама мы напісалі ў розныя СМІ, даслалі прэс-рэліз і вельмі ўдзячныя тым, якія яго апублікавалі. Ну, вось гэта першасная задача набраць аўдыторыю і пашырыцца. Ну, а пасля далей ўжо будзе мола-мола і ну, можаце нас падтрымаць, калі вам гэта цікава. Ну, вы ж будете нейкія там забіваць канкрэтную суму, вот колькі вам трэба на сённяшні дзень, каб нармальна развівацца далей і там, ну, я не знаю, там першыя патрэбы аплаціць, самыя такія надзённыя? Ну, вось пакуль я, напэўна, не гатовая агучыць нейкую суму, трэба яшчэ раз добра пасядзець і добра ўсё падлічыць. Ну, вось калі яна будзе высветленая на мола-мола. Калі вы звяртаецеся да выкладчыкаў, с там прапановай, а давайте вот мы запишем, як вы вот такую-то лекцию на такую тему там прочитаете, агучыце. Якое стаўленне, в принципе? Ну вот дзеці малацы, нешта там придумали, нешта рухаюцца, нешта робяць. Ну хай сабе цешацца, я ім дапамагу. Ці ўжо ўспрымаюць як таких сур'ёзных партнёраў? Ну, думаю, ёсць абодва аспекты, так, тому што выкладчыку заўжды прыемна глядзець на тое, што вучні яго там ідуць далей, нешта такое сваё робяць. Ну, спадзяёмся, што чым далей, тым больш нас будуць прымаць як такіх вартых партнёраў, калегаў. Ці думаеце вы распачалі гэтую працу, раскруцілі яе, ну і потым там, ну а зараз вот далей вот вы там маладыя, што прыйшлі следам за намі, рухайце і давайте, а мы пашлі сваёй дарогай, ці гэта на сённяшні дзень бачыцца вам як такая ўсё ж таки, ну тое, чым будете займацца працяглы час? Ну, так, мне падаецца, нам пакуль яшчэ рана думаць пра тое, каму гэта можна перадаць, бо мы запусціліся літаральна тыдзень таму пакуль самі. Я вот просто до вас, вы ж мало того, что там сярод аднадумцаў, ну, бывае, сустракаецеся там с пагодкамі, там, дзесьці на іншых там мерапрыемствах, імпрэзах. Ад людзей, якія не вучацца на філфаку, не займаюцца, не чытаюць, можа, там, сур'ёзныя кнігі, там, ввогуле, як вот вы адчуваеце, наколькі сярод вашых аднагодкаў ёсць цікавасць да беларускай культуры? Я бы сказала, што за апошнія пару гадоў яна значна павялічылася, тому што калі, напрыклад, мне было 15, я пачала гэтым цікавіцца, мне было вельмі цяжка знайсці чалавека, які мог бы мне расказаць і проста разам са мной пацікавіцца і схадзіць кудысьці. А тут, па-першае, у нас неверагодная колькасць імпрэз, прынамсі ў Мінску штодня, і немагчыма нават выбраць, куды пайсці. Па-другое, ўсё больш і больш крыніц інфармацыі, проста трэба ведаць, дзе шукаць. Я думаю, што мы можам таксама быць такімі падказчыкамі, якія могуць сказаць, што вось ёсць такая цікавая асоба, мы вам трошкі распавялі, а можна паглядзець яшчэ там і там. На пачатку было такое у 15 гадоў, там калі сяброўкі яшчэ глядзелі і казалі там: Вікторыя, што за бздуры? Давай вон там на дискотеку сходзім, што ты пра нейкую там вот где-то там знайсці, там нешта там пачытаць. Было такое? Ну, одно другому не перешкаджае. Вот это вот такая моладзь, яна можа ўсё. А зараз як стаўленне ўсё ж таки? Вот нейкая дзіўная такая вот, як я сказал, бздура, вот, ну хай сабе чалавек займаецца, ну вот ад бацькоў, там, ад сяброў, ад знаёмых, ці маладзец, сур'ёзную такую добрую справу распачала? Хутчэй другое. Ну, то бок, у нас вельмі шмат хто маральна падтрымлівае
кажа пра тое, што вы займаецеся добрай карыснай справай, так трымаць, трымаем за вас кулакі, хочам, каб у вас все атрымалася. Ну, таму досыць пазітыўнае стаўленне і цікавасць у грамадстве да гэтага ёсць. Ну вот я спадзяюся, што менавіта дзякуючы такім людзям і здолеем мы адрадзіць і беларускую мову, і беларускую культуру, і гісторыю вярнуць у шырокае веданне, таму што сапраўды не хапае яго нам. Такім чынам, праект «Вір Бай». Усё вельмі проста, заходзьце, там вельмі шмат цікавага, і прычым вас там не будуць адукаваць. Вам просто папулярна раскажуць пра тое, чаго вы не ведаеце. «Вір Бай», Вікторыя Міхнюк, Марыя Бадзей. Дзякуй, слухайце і глядзіце нас. Для вас працаваў Зміцер Лукашук.